Пры суседзях у вёсцы нялоўка не вучоным сябе паказаць. І пільнуецца хлопец, каб слоўка, так, як кажуць яны, не сказаць. Мовы ён не забыўся, вядома, гэтых простых і сціплых людзей, толькі ён ужо год як не дома, і на дом не ускладае надзей. Маці песню малому спявала пра духмяны ў бары чабарок, песня сыну нялюбая стала, як пакінуў бацькоўскі парог. Ад калыскі знаёмыя рэчы ён па-іншаму ў хаце заве. Маці туліць хусціны ў плечы. Што ж, і пэўна, не ў вёсцы жыве. Ёй не ў крыўду сынова пагарда. Друг высокаабучаны мой, сёння матчынай мовы, а заўтра засаромішся маці самой. Ведай, роднае слова грымела ў крывавым агні барыкад. За свабоду адважна і смела заклікала ў паход, як набат. За яго паміралі і гіблі, каб на здзекі і глум не аддаць, каб маглі нашы песні і гімны у вяках на планеце гучаць.